У біяграфіі Якуба Коласа Піншчына адыгрывае немалаважную ролю. Пасля заканчэння настаўніцкай семінарыі ён апыніўся ў Пінкавічах. У мясцовай школе тэорыю з лекцыйных аўдыторый давялося дэманстраваць на практыцы ў навучальных класах. Праз дзесяцігоддзе Колас выкладаў у 3-м прыходскім вучылішчы горада Пінска. Сустрэча з калегам, маладым настаўнікам Марыяй Каменскай стала лёсавызначальнай. Пасля яна стала яго жонкай. Коласаўскія чытанні для пінчукоў ужо традыцыя. У гэтым годзе цэнтрам святкаванняў сталі Пінкавічы. Менавіта тут знаходзіцца музей Якуба Коласа. Сёння мы у Пінкавічскім цэнтральным сельскім доме культуры праводзім раённае літаратурнае свята, прысвечанае 135годдзю з дня нараджэння Якуба Коласа, народнага пісьменніка Беларусі. На свята мы запрасілі навучэнцаў Пінкавічскай сярэдняй школы, членаў клуба літаратараў Піншчыны Пінчукі і ўсіх аматараў паэзіі, беларускай паэзіі. Пад гукі аркестра наведвальнікі пазнаёміліся з працамі мясцовых майстроў. У свой час палешукі натхнялі Коласа на новыя ідэі для будучых твораў. Збіраючы такім чынам характары і сюжэты, ён змог адлюстраваць цэлую эпоху ў жыцці Беларусі, пласт нацыянальнай культуры. У Пінкавічскім доме культуры зрабілі акцэнт на творчасць спадчыне Якуба Коласа. У холе кніжная экспазіцыя. У зале гучалі вядомыя паэтычныя радкі. Поўныя смутнай красы, толькі я лягу і вочы закрыю, бачу я вас пред сабой. Ціха праходзіце вы, як жывыя, зяючы мілай красой. Немаўля Кастусь з маці сярод снапоў у прыкрытай ад жнівеньскага сонца люльцы. Ужо падлетак у старой хаце падлям ад бабулі спасцігае навукі. Увагай моладзі атрымалася завалодаць бібліятэкарам, якія пераўвасобіліся ў акцёраў. Мерапрыемства ў такім фармаце прыйшлося гледачам даспадобы, але на гэтым арганізатары спыняцца не плануюць. У перспектыве стварэнне турыстычных маршрутаў па палескіх мясцінах Коласа. У Пінскім раёне працавалі такія вялікія пісьменнікі, як Якуб Колас, і сёння мы праводзім гэтае мерапрыемства. У далейшых планах у нас распрацоўка турыстычных маршрутаў па тым месцам, дзе працавалі і жылі нашыя беларускія пісьменнікі, але ж также і расійскія. Святкаванне 135годдзя з дня нараджэння паэта і празаіка, драматурга і перакладчыка, крытыка і публіцыста ў Пінкавічах стала толькі малой часткай маштабных мерапрыемстваў. Аматары літаратурнага генія Коласа сабраліся на малой радзіме ў Стапцоўскім раёне, каб яшчэ раз звярнуцца да спадчыны класіка. Цэнтрам урачыстасцяў стаў літаратурна-мемарыяльны музей Якуба Коласа ў Мінску.